Привітання, сябры! Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Яна Рмал! Ой, колиханка тільки почалася? Ой, видатно. Значиться, я все поспела. А що ти поспела? Зробити много неоткладних справ. Треба було і хатні завдання зробити, і з сябровками погуляти, і у покойчику прибратися, і прихожу сукенку на завтра подрихтувати. І я все хотенько переробила, щоб колиханку провести. Ну, Яночка, ти молодчина. Ой, ще якая! Ведь все поспела. Ой, вельми спішалася. А на що ти спішалася? Как поспеть у колиханку. А ось і не треба було спішатися. Ми б з глядачами тебе б обов'язково дочекалися. Дякую, але гэта не спотребилося. Так, я на месте, а ты, Рысечка, можешь идти. Куди? Да куди хочеш. У тебе ж так само завсёды шмат справ. А ти що будеш робити? А я на сёння запланувала цікаву гульню з глядачами. Дик давай гулять разом, Рмал. Не атрымаецца. Ведаеш, я адшукала такую гульню, дзе патрабуецца толькі адзін вядучы. А гульцы павінны сядзець перад тэлевізорамі, а не побач з вядучым. Так што ты пакуль адпраўляйся па справах, а мы з табой у наступны раз пагуляем. Ну, калі я табе сёння не патрэбная. Не, Рысечка, дзякуй, мы самі справімся, а ты ідзі, Рыся. Ну, добра. Значыцца так, сябры. Пачынаем гульню. Зараз я буду задаваць вам заблытаныя пытанні, а вы будете адказваць. Слухайце уважліва і пастарайцеся адказваць правільна. Ой, а як мы вызначым пераможцу? Я ж магу не пачуць, хто з вас першым правільна адкажа. Так, складаная сітуацыя. Ой, трэба спытаць у Рысі, што рабіць. Рыся! Яночка, ты перадумала? Ты кличешь мяне гулять? Не, гулять мы будем самі, але мне патрэбна твоя парада. Ну, калі патрэбна, паспрабую быць карыснай. Слухай, Рыся, па правілах гульні я буду задаваць дзеткам заблытаныя пытанні, а яны павінны будуць на іх адказваць, хто хутчэй. Правілы зразумелыя. А ў чым праблема? А ў тым, што я магу не пачуць, хто першым правільна на пытанне адкажа. І што? А калі я гэта не пачую, як жа мы высветлім, хто пераможа? А навошта табе пераможца? Як навошта? А вось так. Пытанні ў цябе цікавыя? Вельмі. Ну, тады проста атрымлівайце асалоду ад гульні. Тым, хто адкажа правільна, будзе прыемна праверыць сябе. А астатнія набудуць новыя веды. Рмал? Ой, дзякуй, Рысечка. Тады мы пачынаем гульню. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Что я чую? Вы збираетесь гулять, а можно и я с вами? Прывітанне, дзядулечка Добрадзей. Добрый вечер. Не, дзядулечка, вы на гульню не настройвайцеся. О, чаму? Таму што я на вас не возьме. Я ёй, напрыклад, не патрэбна. Ну, Рысечка, гэта зараз не патрэбнае, а пазней абавязкова спатрэбіся. Почакайце, даражэнькія, Яночка, растлумач мне, калі ласка, як гэта? То сябар патрэбны, то не патрэбны. Ну, а што тут незразумелага? Сёння я прыдумала такую гульню, дзе цудоўна магу абысціся без дапамагатых. Я з дзеткамі-гледачамі сама яе правяду. О, вось яно што! А пасля гульні мне абавязкова спатрэбіцца Рыся, і я яе паклічу. І ты лічыш, Рыся не пакрыўдзіцца? Не пакрыўдзіцца. Яна ж амаль дарослая і вельмі разумная. Ой, што ж рабіць, калі ў сённяшняй гульні такія правілы? Яна добра мяне ведае. Я не пакрыўджуся, вядома. Ой, ну, Рыся, ну ты малайчына. А давай я табе прапаную іншую цікавую справу, калі Яночка так занятая гульнёй без нас. Ой, а што у вас за справа такая цікавая? Яночка, а справа толькі для нас з Рысей. І трэці ў ёй будзе лішні. А так казаць, дзядулечка, неаветліва. Вы ж самі нас вучылі. Як гэта? Я буду лішняя.
Ну, гэта толькі для нашай сённяшняй справы. А калі мы станем рабіць нешта іншае, мы цябе, Яначка, абавязкова паклічам. Здається, я зрозуміла. Ага. Рися, дядулечка. Так. Что? А давайте зробимо так. Я розкажу вам правила моєї гульні, і ми разом придумаємо, як зробити, каб у ёй могли прийняти уділ усі. Вой, Яночка, як ти здорово придумала. Ага. Відаць, зразумела, што нельга крыўдзіць сяброў, нават тых, якія заўсёды даруюць. І карыстацца мяккасцю характару вашых блізкіх таксама не вельмі добра. Бо аднойчы сябры могуць пакрыўдзіцца канчаткова. І тады ў складаны момант не будзе да каго звярнуцца па дапамогу. Ой-ой-ой, сябры, дякую, што вы мне ўсё растлумачылі. Так. Я больш ніколі не буду выбіраць, хто мне сёння патрэбны, а хто не. Вось і добра. Ой, дзяўчынкі і хлопчыкі, прабачце, але пагуляць у нас з вамі сёння не атрымаецца. Трэба прыдумаць іншыя правілы гульні. Не сумуйце. Затое ў нас атрымаецца паглядзець цікавыя мультфільмы. Ой, здорово! Глядзець мульцікі з сябрамі – гэта цудоўна! Ой, давайте. Ну, вось, мае даражэнькія, дзень быў доўгі, спраў перарабілі многа. А зараз надышоў час рыхтавацца да адпачынку, Рмаў. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. І адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Добрай ночы ўсім. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.